Паводле разнастайных версіяў, якія пра мяне ходзяць і распаўсюджваюцца пераважна маімі ворагамі з мэтай скажэння гісторыі маёй дзейнасці, гэтым я лічу за свой абавязак пераслаць да ведама вайсковага гістарычнага бюро ў Варшаве напісаны мною асабіста жыццяпіс у храналагічным парадку падзеяў і выпадкаў, звязаных з маёй дзейнасцю як падчас міру, так і падчас вайны. Генерал Булак Балахович, 7 снежня 1929 года. Лістапад 1918 году. Выбухнула рэвалюцыя ў Берліне. Першая сусветная вайна для Нямецчыны скончылася. Яе войскі пакідалі акупаваныя тэрыторыі. Жаўнеры вярталіся дадому. А войска чырвонае займала пакінутыя немцамі абшары. Урад Леніна спяшаўся выйсці на межы старой расійскай імперыі. Чырвоныя занялі Менск, Вільню, Рыгу, Нарву. Наперадзе быў Талін, тагачасны Рэвель. Але пераможны настрой бальшавікоў азмрочыла прыкрая падзея. 6 лістапада пад Псковам на варожы бок перайшло чырвонае злучэнне. Найлепшы на заходнім фронце першы лужскі кавалерыйскі полк. Гэта была не здрада, гэта была змова. Не ў дэзерціры падаліся чырвоныя кавалерысты. Полк перайшоў на той бок, каб пачаць сваю вайну з бальшавікамі. Камандаваў тым палком Станіслаў Булак Балахович. Былы царскі афіцер, кавалер 3 георгіеўскіх крыжоў. Хто ён? Гэты мяцежны ротмістр. Нарадзіўся я 10 лютага 1883 году у маёнтку Мэйшты ў браслаўскім павеце Віленскай зямлі. Ахрышчаны я быў у капліцы Мэйшта 25 сакавіка. Падчас хросту атрымаў імёны Станіслаў Мар'ян. Бацька мой Нікадзім Міхал, сын Сільвестра Балаховіча і Міхаліны Ясінскай. Сям'я наша была вялікая. 3 браты і 6 сёстраў. Гэта мая маці Юзефа Шафранаў і мая сястра Ганна. Мэйшты. Такімі іх убачыў калісьці Напалеон Орда. Я змалку ведаў, што гэта тыя самыя Мэйшты, адкуль выйшаў Тамаш Ваўжэцкі, генерал паўстанцкага войска Касцюшкі. Жаданнем маіх бацькоў было, каб я пайшоў у духоўную семінарыю, але я скончыў 4-гадовыя агранамічныя курсы, працаваў паўнамоцным адміністратарам у маёнтку уласнасці графаў Плятараў. У гэтым краі збірала калісьці паўстанскі эскадрон капітан Эмілія Плятар.
У жніўні 1914 года прыйшоў час і нам з братам Юзефам сесці на коней і добраахвотна падацца на зборны пункт у Полацку. «18 лістапада я прыбыў на фронт і быў залічаны ў другі уланскі полк. Першае баявое адзначэнне атрымаў за бой у Сахачаве 3 снежня. Падчас баёў пад Коўна я быў паранены куляй у плячо, акружаны з выведвальным атрадам і аднак прарваўся і папярэдзіў сваіх пра напад, які рыхтавалі немцы. За ўдзел у адбіцці начной атакі я быў прадстаўлены за мужнасць да афіцэрскага чыну. Адважнага афіцэра заўважыў падпалкоўнік Леанід Пунін, які камандаваў асобным атрадам, які рабіў глыбокія рэйды ў нямецкі тыл. Залічвалі ў гэтае славутае фармаванне толькі самых смелых, здольных, ініцыятыўных. Георгіеўскіх кавалераў, ды яшчэ тых, хто ведаў некалькі моваў. Пунінцаў немцы ў палон не бралі, вешалі нават мёртвых. Напэўна, таму і называлі іх рыцарамі смерці. Нягледзячы на невысокі чын, Булак Балаховіча адразу прызначалі камандзірам эскадрону. Падпалкоўнік Пунін, падаючы яго кандыдатуру на наданне ўзнагароды і чарговага чыну, пісаў: «Хоць і не скончыў афіцэрскай школы, паказаў сябе таленавітым афіцэрам, які выдатна кіруе сотняю людзей пры любых абставінах. За 2 гады вайны, як пісаў Леанід Пунін, Булак Балаховіч быў узнагароджаны 3 георгіеўскімі крыжамі, ордэнамі Святой Ганны, святога Станіслава, святога Уладзіміра і 6 разоў паранены. Скончыў гэтую вайну штаб-ротмістрам». Лістапад 18-го году. Талін. Эскадра Вялікабрытаніі на рэйдзе. Пад яе цяжкімі гарматамі можна пачуваць сябе спакойна. Ужо стваралася эстонскае войска. І яно, а не белые, пачынала вайну з бальшавікамі. На чале эстонскіх фармаванняў стаяў палкоўнік генеральнага штабу Йохан Лайденер. Побач з ім гэткія ж маладыя і адважныя афіцэры: Тынісан, Пыдар, Пускар. Магчыма, таму гісторыкі і стварылі потым амаль ідылічны маршрут палка Булак Балаховіча ў войска белых, якое нібыта адразу павялічылася на траціну. Аднак белае войска палкоўніка Нефа з-пад Пскова разам з немцамі адступіла да Рыгі. Нездарма Леанід Пунін лічыў Булак Балаховіча ініцыятыўным афіцэрам. Той не кінуўся даганяць белых. Па тылах чырвоных скіраваўся на Талін. Булак Балаховіч
заўсёды аддаваў перавагу тым, хто змагаўся за свабоду і незалежнасць. А для эстонцаў ягоны полк быў увогуле вялікаю неспадзяванкаю. Іхнае войска не мела сваёй кавалерыі. Менавіта за гэты рэйд Булак Балаховічу надалі чын падпалкоўніка. Зімовая кампанія эстонцаў была паспяховаю. Лайданер узяў Нарву, а Булак Балаховіч вызначыўся пад Выраю, Дэрптам, сённяшні Тарту і пры штурме Валгі. Праз 3 дні узяў Пячоры. Фронт стабілізаваўся. Па абодва яго бакі войска рыхтавалася да новага наступу. Але Булак Балаховіч не збіраўся весці пазіцыйную вайну, чакаючы зручнага моманту. Перайшоўшы па лёдзе Чудскае возера, ён адным ударам знішчыў флатылію чырвоных у затоцы Раскапель. Скіраваўшыся на горад Гдоў, узяў яго. Захапіўшы гдоўскую ЧК, ён вызваліў 500 зняволеных і праз тое ж возера вярнуўся на зыходныя пазіцыі. Пра ўдалага камандзіра ўжо добра ведалі ў тых мясцінах, да яго ішлі добраахвотнікі, пераходзілі чырвоныя. Тых, хто хацеў увайсці ў ягоныя шыхты, было столькі, што ўжо нельга было абмежавацца адным палком. Узнікла магчымасць стварэння добраахвотнага войска. Было ўжо зразумела, што вясна 19-го году вырашыць лёс пакуль яшчэ не створанага войска белых і самой Эстоніі. Французы і брытанцы настойвалі на хутчэйшым стварэнні белага войска, якое мусіла пачаць наступ на Петраград. Гэта унікальныя кадры старой кінахронікі. Талін, 19-й год. Падпалкоўнік Булак Балаховіч прыймае добраахвотнікаў у сваё войска. Ужо сфармаваныя падраздзяленні. На чале афіцэры. Генерал Лайданер і начальнік штабу генерал Сооц ведалі, што чырвоныя збіраюць сілы, каб узяць рэванш за цяжкую паразу ў зімовай кампаніі. Яны мелі свой план. Стварэнне на межах Эстоніі невялікай буфернай дзяржавы, якая стрымлівала б наступ чырвоных. Яшчэ усе былі заадно. Але ў кожнага ўжо вызначыліся свае асабістыя мэты. У Булак Балаховіча таксама былі свае, асобныя. Добраахвотнае войска складалася з 2 корпусаў. Першы узначаліў выкліканы з Рыгі генерал Александр Радзянка. Ён жа прызначаўся камандзірам усяго войска. Другім корпусам стаў камандаваць падпалкоўнік Булак Балаховіч. 19-й год, сакавік, апошні здымак перад адпраўленнем на фронт. Вораг пакуль на ўсіх адзін. Яны яшчэ ўсе разам. На пярэднім плане камандзір першага корпусу генерал Радзянка і камандзір другого корпусу падпалкоўнік Булак Балаховіч. Каля вагона камандзір талапскага палка Барыс Пермыкін і палкавы ротмістр Езэп Булак Балаховіч, брат Станіслава. Побач афіцэры штабу. Пройдзе няшмат часу, і ваенны лёс скіруе аднаго супраць другога. Толькі на здымку яны яшчэ ўсе разам. У кожнага з іх пачыналася ўжо свая вайна.
Упершыню под маім камандаваннем было такое вялікае войска. З артылерыяй, бронетэхнікай, з усімі тыламі. А наперадзе быў усё той жа Гдоў, у які я ўжо аднойчы ўвайшоў. Толькі цяпер атакай сходу яго не ўзяць. Чырвоныя сабралі тут вялікія сілы, трымаючы гэтых Гдоў, маглі наносіць удары куды заўгодна. За маім корпусам пільна сачылі саюзнікі. Маіх дзеянняў чакалі Лайдан і Рыпускар. Чакаў Радзянка. І вярнуцца з паразай магчымасці ў мяне не было. Я адмовіўся ад франтальнага ўдару, скарыстаў бронетэхніку для заходу ў флангі, кавалерыю кінуў у тыл, а праз возера высадзіў дэсант. Гдоў узяў. Не ўзяць яго я не мог. Пасля паразы тут не было б ужо нічога. І маёй вайны не было б. Гэта ён, камандзір корпусу Булак Балаховіч. На сваім кані са сваім упадабанцам сабакам Райтам, які ішоў з ім па ўсіх франтах. Гэта хвіліны пасля перамогі ў Гдове, знятыя невядомым кінахранікёрам. Чамусьці гісторыкі не звярнулі ўвагі на тое, што Булак Балаховіч быў не толькі выдатным вайскоўцам, але і дбайным гаспадаром, аграномам, рупным адміністратарам. Там, дзе ён з'яўляўся, наладжвалася жыццё. Ніколі не было голаду, як пад бальшавікамі. Квітнеў гандаль. Але нават гэта не выклікала задаволенасці манархічнага камандавання белых. Ён жа нідзе ані слова не сказаў наконт адраджэння вялікай Расіі. За што ён увогуле ваюе? Палкоўнік Радзянка настойліва патрабуе наступу на Пскоў, а Булак Балаховіч стаіць у Гдове. У яго свая дамова з пускарам. Той вядзе перамовы з эстонскай дывізіяй чырвоных, якая павінна перайсці да яго. Эстонцы увайшлі ў Пскоў з захаду. Булак Балаховіч з поўначы. Радзянкі там не было. Булак Балаховіч набыў ворага назаўсёды. Гэта царква ў Любятаве, на ўскраіне Пскова. Тут служыць айцец Уладзімір Папоў. Сваімі намаганнямі ён усталяваў сціплую мемарыяльную табліцу з такім тэкстам. На знак памяці 200 расійскіх афіцэраў, арыштаваных пскоўскаю ЧК і распілаваных камандаю кітайскіх чырвонаармейцаў у весну 1919 году. Увайшоўшы ў горад, Булак Балаховіч загадаў пахаваць іх з вайсковаю пашанаю, а ўсяму гораду прыйсці да царквы ў Любятаве і пабачыць сапраўдны твар той народнай улады. Гэта толькі здаецца, што тыя падзеі бязмежна далёкая мінуўшчына.
Памяць пра Булак Балаховіча ў Пскове не толькі ў дакументах архіваў, ды ў каменні. Гэты чалавек – рэгент Пскоўскай епархіі, унук князя Якава Шахоўскага. Князя меліся расстраляць за тое, што ён узначальваў у Пскове Чырвоны крыж. Не паспелі. У горад увайшоў Булак Балаховіч. У Пскоў прыязджае камандзір эстонскай арміі генерал Лайденер. Усю ўладу на гэтай тэрыторыі ён перадае Булак Балаховічу. Чырвоныя стаяць усяго за 5 кіламетраў на ўсход. Але жыццё губернскага гораду паціху ўваходзіць у мірнае рэчышча. Мэта Лайденера фактычна дасягнутая. Эстонію ад Чырвонай Расіі цяпер аддзяляе буферная Пскоўская рэспубліка. Тут ёсць нават свой урад на чале з сацыялістам Івановым. Але не ўсё так проста. На поўнач ад Пскова, у Ямбургу і Гдове корпус генерала Радзянкі. І гэта яшчэ адна буферная дзяржава, але ўжо манархістаў, якія падпарадкоўваюцца вярхоўнаму правіцелю Расіі Калчаку. Войска Булак Балаховіча пераходзіць у наступ і адкідвае чырвоных ад гораду, узяўшы шмат палонных. Бальшавікі не хутка апамятаюцца ад гэтай паразы. Камандаваць паўночнаю арміяй белых Калчак прызначае генерала Юдзеніча. Той, ацаніўшы вынікі вясновай кампаніі, вымушаны прызнаць поспех Булак Балаховіча і надаць яму чын генерал-майора. Вонкава тут сапраўды ўсё спакойна. Месцічы наладжваюць сваё жыццё. Пскоўскае купецтва прэзентуе Булак Балаховічу шыкоўны адрас, якім вітае свайго вызваліцеля. Але ўжо наспявае невырашальны канфлікт. Брытанская вайсковая місія пра ўсе супярэчнасці ведала і паспяшалася апярэдзіць падзеі. 13 жніўня на флагманскі крэйсер, які стаяў на талінскім рэйдзе, запрасілі генералаў Лайденера і Булак Балаховіча. Ніхто са штаба Юдзеніча гэткага запрашэння не атрымаў. Генералы Марч і Гоф, якія ўзначальвалі вайсковую місію, былі надзвычай незадаволеныя са стану паўночнай групоўкі белага войска. Той самай, што мусіла нанесці ўдар па Петраградзе. Генерал Лайденер даўно зразумеў, што манархісты ў гэтым войску маюць на мэце аднаўленне Расіі ў былых яе межах. А Булак Балаховіч рыхтаваў чарговы наступ, каб адкрыць сабе дарогу на Полацак. Вось яго, рашучага генерала, і хацелі бачыць саюзнікі на чале ўсёй паўночнай арміі белых. Канфлікт не знаходзіў развязання. Юдзеніч і Калчак не хавалі, што, узяўшы Петраград, адразу пойдуць на Талін. Ува ўсім з імі пагаджаўся і генерал Дзянікін. Сэнс канфідэнцыйнай сустрэчы на флагманскім крэйсеры манархісты зразумелі адразу.
Булак Балаховіча далей пакідаць у Пскове было ўжо нельга. Юдзеніч аддаў адпаведны загад. Ліквідацыю Булак Балаховіча даручылі генералу Радзянку, а беспасярэднім яе выканаўцаў мусіў стаць палкоўнік Барыс Пермыкін, той самы з даўняга фотаздымка, дзе яны яшчэ ўсе разам і ўсе заадно. Аперацыя была няпростая. З фронту знялі 2 палкі, бронецягнік, артылерыйскія батарэі. 23 жніўня 1919 году карнікі Пермыкіна ўвайшлі ў Пскоў. Ніякіх войскаў у горадзе не было. На фронце рыхтаваўся контрнаступ. Пермыкін захапіў штаб, але Булак Балаховіч з некалькімі афіцэрамі асабістай аховы выйшаў з аблогі. Ніякі дазор не насмеліўся яго спыніць. Гэта быў ці не адзіны выпадак рашучых дзеянняў генерала Юдзеніча. Эстонцы адрэагавалі адразу. Камандзір 2-й пяхотнай дывізіі, палкоўнік Пускар, паведаміў у штаб белых, што падначаленыя яму вайсковыя часткі пакідаюць пазіцыі. Падпалкоўнік Парт, які камандаваў бронецягнікамі, таксама папярэдзіў Юдзеніча, што пакіне фронт у найбліжэйшыя 24 гадзіны. А балахоўцы, сабраныя сваім генералам на эстонскім баку, ужо 25 жніўня уступілі ў бой з чырвонымі. Не, разгубленасці не было. Я ведаў, што трэба рабіць. Палкоўніка Менгрэльскага паслаў у Рыгу, каб знайсці кантакты з урадам Беларускай Народнай Рэспублікі. І ў хуткім часе ў мой штаб у Рэвелі прыйшоў палкоўнік Езавітаў. 14 лістапада 1919 году старшыні Рады народных міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі праз шэфа ваенна-дыпламатычнай місіі БНР у Латвіі і Эстоніі палкоўніка Езавітава. З'яўляючыся грамадзянінам Беларускай Народнай Рэспублікі, лічу неабходным, каб маё войска было выкарыстана для абароны цэласнасці і непадзельнасці маёй айчыны. А таму прашу мой урад залічыць мяне і мой аддзел на беларускую службу. Генерал-майор Булак Балаховіч. Пскоў яны здалі без бою. Аднак яшчэ не ўсё было страчана. Па пэўным часе яны ўжо бачылі здалёк Петраград. І ўсім здавалася, што вось ён, пераломны момант крывавай і доўгай вайны. Засталося ўсяго некалькі крокаў. Але чагосьці ім не ставала для апошняга рашучага прарыву. Магчыма, таго чалавека, які апантана памкнуўся б у самае пекла і не спыніў бы сваіх вершнікаў, пакуль падковы іхніх каней не загрымелі па граніцы дварцовай плошчы. Не адбылося. Разбітае войска не патрэбна нікому, і генерал Юдзеніч пакінуў яго. Чаго толькі потым не напішуць пра яго. Атаман, бандыт, кандацьер, авантурыст. Але штосьці не ўпісваецца неўтаймоўная асоба гэтая засцянковая шляхціча, які стаў генералам у жорстка акрэсленыя межы.
Вось ён дапамог малой Эстоніі здабыць амаль немагчымае свабоду і незалежнасць. У яго добрыя сябры, высокапастаўленыя вайскоўцы. Ён мог бы спакойна жыць тут, у пашане і славе. Куды яму вяртацца? Толькі аднойчы за ўсю вайну ён быў дома. Гэта яго апошняе спатканне з жонкай. Яна памерла ў 15-м годзе. Куды яму цяпер ехаць? А тут у яго каханая. Ён пабраўся шлюбам з вядомаю прыгажуняю баранэссаю Гертою фон Гергард. Недалёка ад Тарту у яе цудоўны маёнтак. Старыя дрэвы над сядзібаю, возера, коні. А ён ужо гатовы ўсё гэта пакінуць. Ізноў у сядле, пад кулямі, у бяссонных начах і няспынных турботах пра войска, ісці паходам на Полацак. Авантурыст? А можа, ўсё гэта мэйшты, Ваўжэцкі, параненыя каліноўцы, якія хаваліся ў вежы, Эмілія Плятар з яе эскадронам, і даўні боль і крыўда. Вось і суседзі ўжо здабылі свабоду. А што ж твой край? Паводле разнастайных версіяў, якія пра мяне ходзяць і распаўсюджваюцца пераважна маімі ворагамі з мэтай скажэння гісторыі маёй дзейнасці, гэтым я лічу за свой абавязак пераслаць да ведама вайсковага гістарычнага бюро ў Варшаве напісаны мною асабіста жыццяпіс у храналагічным парадку падзеяў і выпадкаў, звязаных з маёй дзейнасцю як падчас міру, так і падчас вайны. Генерал Булак Балахович, 7 снежня 1929 года. Вось і ўсё. Прайшоў толькі год. Я пакідаю Эстонію. Шмат чаго я тут пакідаю. Мы тут змагаліся, перамаглі. А ў той час, калі прыйшоў я сюды са сваім першым лускім палком, хто б мог падумаць, што гэта маленькая краіна выстаіць пад націскам бальшавікоў. І няўжо генералы, з якімі я развітаўся, тыя самыя маладыя афіцэры, якія тады сустракалі мой полк. Усяго 1 год. Напэўна, сапраўды няма немагчымага не толькі тут.
Гэты паход будуць потым вывучаць у вайсковых акадэміях. З Эстоніі ў Дзвінск, сённяшні Даўгаўпілс, па аператыўных тылах чырвоных, не асобным лятучым атрадам, вялікім вайсковым фармаваннем, імкліва, па бездаражы, удзень і ўначы. У Дзвінску Булак Балаховіча сустрэне польскі генерал Рыц Сміглы. Цяпер ужо толькі Польшча змагалася з бальшавікамі. З Юзефам Пілсудскім у той час звязваў свае надзеі не толькі Булак Балаховіч. І ўсе тыя, хто змагаўся за трэцюю Расею, не бальшавіцкую і не манархічную, таксама шукалі кантактаў з ім. 19 верасня 1919 году ён наведаў Менск. Там шчыра віталі яго не толькі палякі, але і шмат хто з беларусаў. На ўрачыстым сходзе ў шляхецкім доме толькі дзве прамовы прагучалі тады па-беларуску. Паэта Алеся Гаруна і начальніка польскай дзяржавы Юзефа Пілсудскага. 22 кастрычніка ён падпісаў указ аб стварэнні беларускага войска. Перад новаю пагрозою з усходу, адкуль яшчэ Беларусь магла чакаць тады дапамогі? А ў Маскве адбывалася штосьці неверагоднае. Савецкая ўлада нарэшце адчула сваю вялікую моц. Усе белыя войскі былі разбітыя. Толькі на поўдні яшчэ заставаўся барон Урангель. Але гэта бальшавікоў не надта хвалявала. Масква гаварыла цяпер па-польску. Нават трамваі неслі польскаму пралетарыяту абяцанні хуткага вызвалення. Камінтэрн ужо дзяліў міністэрскія партфелі будучых урадаў еўрапейскіх краінаў. 5-мільённая чырвоная армія была гатовая пачаць пераможны паход на Еўропу. Бальшавікі з надзеяй глядзелі на былога прапаршчыка Тухачэўскага. Ад яго залежаў цяпер лёс сусветнай рэвалюцыі. На Еўропу пайшла чырвоная арда. Яна была страшнейшая за гунаў, што разбурылі Рым, бо гэтую арду вяла ідэя. Тое, што адбылося потым пад Варшаваю, назавуць пазней цудам над Віслаю. Але гэта было найперш вайсковае майстэрства тых, хто камандаваў, і неверагодная мужнасць тых, хто загады выконваў, найчасцей цаною уласнага жыцця. На тым полі бою непераможнае войска Тухачэўскага згубіла сваю ідэю і павярнула на ўсход. 16 жніўня 1920 году беларуская народная армія Булак Балаховіча разбіла ўшчэнт 67-й полк першай коннай будзённай. Генерал вёў атаку конніцы і нагнаў чырвоных на штыхі сваёй пяхоты. Ягонае войска прарвала фронт, які трымала 4-я армія чырвоных, і 26 верасня Булак Балаховіч захапіў Пінск, дзе месціўся штаб гэтай арміі. Сваім маланкавым ударам ён рассёк 4-ю армію на 2 некіраваныя часткі і утрымліваў Пінск да прыходу польскага войска.
За гэтую бліскучую аперацыю яго ўзнагародзілі ордэнам Віртуці Мілітары. Чырвоныя ўцякалі. Тым, хто з імі змагаўся, няцяжка было дайсці і да самай Масквы. Але для Юзефа Пілсудскага было ўсё роўна, хто там будзе сядзець – расійскі цар ці ягоныя генералы. Чаго можна было чакаць ад тых генералаў, добра ведаў і Булак Балаховіч. У Менску ўжо ішлі перамовы пра мірнае пагадненне паміж Польшчаю і савецкай Расіяй. Ленін даў загад сваёй дэлегацыі дамагацца міру, аддаючы хоць усе тэрыторыі, якіх запатрабуюць палякі. Узнікла рэальная магчымасць аднаўлення Рэчы Паспалітай у яе гістарычных межах. Але, як ні дзіўна, гэта выклікала супраціў не столькі беларусаў, колькі палякаў. Да Пілсудскага дайшлі чуткі, што Домбскі і Грабскі, якія ўзначальваюць польскую дэлегацыю на перамовах, адкрыта гандлююць Беларуссю з бальшавікамі. Ён паслаў на перамовы міністра замежных справаў князя Сапегу з загадам, як ён казаў, разагнаць усю кампанію. Сапега не паспеў. Даведаўшыся пра гэтую місію, Домбскі сярод ночы ўзняў дэлегацыю і падпісаў з бальшавікамі мірнае пагадненне. Ні Пілсудскі, ні Булак Балаховіч пагадзіцца з гэткімі стратамі не маглі. А выйсце было хіба што адно – падтрыманне саюзнікаў. Аднак Брытанія і Францыя ў супрацьстаянні націску бальшавікоў рабілі стаўку толькі на белае войска. Найперш на Ўрангеля, потым на Барыса Савінкава, які збіраў за мяжой усіх гатовых да супраціву. Іншага Булак Балаховічу не выпадала. Усё неабходнае для ягонай асабістай вайны ён мог атрымаць цяпер толькі далучыўшы свае палкі да фармаванняў Савінкава. Новае войска атрымала назву Народнай добраахвотніцкай арміі. Усё паўтаралася, як на той эстонскай чыгунцы перад адпраўленнем на фронт. І новы здымак нагадваў стары. Вось яны побач, пакуль што разам. Булак Балаховіч і Барыс Савінкаў. А гэта здымак даўні. Язэп Булак Балаховіч і Барыс Пярмыкін. Яны цяпер таксама побач, толькі Пярмыкін ужо генерал. І вораг у іх пакуль што адзін. Шостага лістапада мы выйшлі на зыходны рубеж. За намі была дзяржаўная мяжа, якая рассекала Беларусь на дзве часткі. Перад намі 16-я армія чырвоных. Учорашнія ворагі паспелі падпісаць мір, а наша вайна не скончылася. І выбару ў нас не было. Удар быў шалёны і рызыкоўны. Генерал павёў наступ уздоўж Прыпяці, па абодвух яе берагах. Рака на дзве часткі падзяліла ягонае войска. Неверагодна ускладнілася сувязь, але балахоўцы і гэтым разам скарысталі сваю адметную тактыку. Раптоўны удар, імклівы, нястрыманы наступ. 10-я стралковая дывізія чырвоных панесла цяжкія страты. Пабегла, пакідаючы вайсковы рыштунак. 8 лістапада балахоўцы ўзялі Петрыкаў, 10 Мазыр. Заняўшы Мазыр, генерал ужо не хаваў сваіх планаў. Ягоная мэта – дзяржава Беларусь. Прызначаны ім камендант адразу вывесіў на галоўных будынках бел-чырвона-белыя сцягі. Булак Балаховіч абвесціў сябе начальнікам беларускай дзяржавы і аддаў загад аб неадкладным фармаванні беларускага войска. Гэта быў толькі першы адваяваны пляцдарм.
кавалак зямлі, за які зачапілася маё войска. Я спадзяваўся, што абрабаваны рознымі арміямі, рэжымамі, даведзены да адчаю народ нарэшце паўстане. Але край быў разарваны на часткі, расколаты на партыі і плыні, нават са случакамі, якія стваралі ўжо сваё войска, не здолелі дамовіцца. Тут кожны змагаецца за сваё і памірае кожны паасобку. Кубанская кавалерыйская дывізія атрымала загад узяць генерала ў аблогу. Беларускі батальён, які вёў баі на правым беразе Прыпяці, паспяшаўся на дапамогу. Камандаваў батальёнам капітан Мікола Дзямідаў, унук брата Каліноўскага. Ён вызваліў параненага генерала з аблогі, але следам за ім жаўнераў сваіх не павёў. Батальён Дзямідава быў апошнім беларускім злучэннем, якое змагалася за незалежнасць. Рыжская дамова канчаткова перакрэсліла ўсе спадзяванні. Беларусь была падзеленая на дзве часткі. Вайна скончылася. Войска Булак-Балаховіча заставалася інтэрнаваным, і трэба было шукаць хоць нейкае выйсце. Генерал звярнуўся да Юзефа Пілсудскага і атрымаў канцэсію на распрацоўванне дзяржаўных лясоў. На ўскраіне Белавежскай пушчы генерал зноў сабраў сваіх жаўнераў. Яны атрымлівалі працу, заробак, будавалі хаты. Толькі Лубянка ворагаў сваіх не забывае, нідзе і ніколі. І дзяржаўныя межы для чэкістаў не перашкода. Іхная куля знайшла нарэшце і генерала Булак-Балаховіча. Але не таго. У Белавежы можна і сёння пачуць аповед пра тое, як конь Станіслава Булак-Балаховіча пачаў невядома чаму валіцца на зямлю. І Язэп паехаў у той дзень у Гайнаўку замест брата. Забойцы перастрэлі яго цемраю на лясной дарозе. Адбылося гэта ў ноч з 12 на 13 чэрвеня 1923 года. Кажуць, расчараванне замоўцаў забойства было настолькі вялікім, што яны нават не заплацілі бандытам. Калі не ўдавалася штосьці чэкістам, уступала ў дзеянне савецкая дыпламатыя. Яна шмат чаго дамаглася ў тыя гады. Пачалося сапраўднае паляванне на кожнага, хто калісьці трапіў у расстрэльныя спісы. Звычайна тыя, хто прыбываў з краінаў Еўропы ў Савецкі Саюз, адразу траплялі ў чэкісцкія сутарэнні. Гэткі лёс напаткаў і Барыса Савенкава. Савецкі дыпламат Карахан звярнуўся да ўраду Польшчы з запытам аб выданні генерала Булак-Балаховіча. Міністр Домбскі палічыў патрабаванне слушным. І тады генерал Булак-Балаховіч звярнуўся з адкрытым лістом да Сейму, што выклікала аграмадны розгалас. Гэтыя перамовы з Караханам каштавалі Домбскаму ягонай палітычнай кар'еры. Але і Булак-Балаховіча чэкісты з-пад сваёй увагі ўжо не выпускалі ніколі.
з аператыўнага данесення аддзела контрвыведкі ОГПУ. Травень 1925 году. Уся маса балахоўцаў застаецца пераважна ў Белавежы. Генерал Булак Балаховіч наведвае лесанарыхтоўкі Тартакі, з чаго вынікае, што ліквідацыя яго не ўяўляе цяжкасці, але патрабуе пільнага нагляду, каб вызначыць найбольш зручны момант для здзяйснення вядомага вам акту. Ішлі гады. І было падобна, што для мяне ўсё даўно ўжо скончылася. Заставалася толькі паціху старэць і спакойна назіраць, як у соннай Белавежы сталеюць мае хлопцы, заводзяць сем'і, будуюць сваё жыццё. Я сустрэў Яніну Карэчка, якая пагадзілася стаць маёй жонкай. Выраслі дзеці. Повыходили замуж дочки, офицерами стали сыны. Яніна нарадзіла мне яшчэ Барбару і Дануту. На гэтым здымку яны з маім старым Райтам. І жыў я звычайным жыццём адстаўнога генерала, сустракаўся з вайскоўцамі, на ўрачыстых банкетах падымаў узнёслыя тосты. Спакойным і роўным было маё жыццё. Але я чамусьці пачаў адчуваць, як хутка бяжыць час, спяшаецца кудысьці. Там у Эстоніі мне здавалася, што адзін толькі год усё доўжыцца і не відаць яму канца. А тут я не паспяваў азірнуцца, як прамільгнулі і 10 гадоў, яшчэ 4. Я ўжо ведаў, куды яны так спяшаюцца. Нешта пісаў, спрабаваў нагадаць людзям, што нямецкае войска не падзелася нікуды і не скончылася вайна, а толькі ўзяла кароткі адпачынак. Але ніхто не хацеў мяне слухаць. Стары генерал, і што з яго ўзяць? Другая сусветная вайна напаткала яго ў Беластоку. Ён вярнуўся ў войска і прыняў камандаванне кавалерыі. Падчас абароны Варшавы генерал Булак Балаховіч зноў вывеў сваіх вершнікаў на рубеж атакі. І яны не толькі паўстрымалі там наступ немцаў, але і прымусілі тых бегчы. Праз пэўны час генерал атрымаў загад аб перадыслакацыі на больш небяспечны ўчастак фронту.
Заняць гэты рубеж ён не паспеў. Немцы ўвайшлі ў Варшаву. Трэба было сыходзіць у падполле, збіраць жаўнераў і ўсё пачынаць спачатку. У маёй няскончанай вайне было два франты. У верасні 39-го тыя, з кім давялося мне ваяваць, сустрэліся ў Брэсце. Я ўбачыў, што вораг у мяне заўсёды быў адзін, толькі ў розныя часы у яго былі розныя абліччы. Гітлер і Сталін дзялілі захопленыя землі. Высокія чыны вермахту і чырвонай арміі віншавалі адзін аднаго з перамогаю. Наладжвалі агульныя парады. Гэта камбрыг Крывашэйн і генерал Гудэрыян прымаюць парад у Берасці. А чэкісты і гестапаўцы ў гэты час шчодра абменьваюцца тымі, для каго ў іх прыхаваная свая ўласная куля. Супраца братоў па зброі доўжылася да 22 чэрвеня 1941 году. Па-рознаму будуць потым распавядаць пра апошні дзень жыцця генерала Булак-Балаховіча. Узнікне шмат домыслаў і пагалосак. Нельга назваць не толькі дзень, але нават і год. Ён выйшаў аднойчы на вуліцу акупаванай Варшавы і не вярнуўся. Інфармацыйны бюлетэнь, які выдаваўся ў Лондане, паведамляў: 10 траўня 1940 году у варшаўскім раёне Саска-Кэмпа гестапаўская пагоня застрэліла генерала Булак-Балаховіча. Ёсць звесткі, што яшчэ ў першы год вайны стварыў ён узброенае падполле. І ў той травеньскі вечар падпольшчыкі сабраліся ў ягонай кватэры ў Саскай Кэмпе. Калі яны разыходзіліся, з'явіўся нямецкі патруль. І тады генерал ударыў палкаю гестапаўскага афіцэра. Пакуль гестапаўцы расстрэльвалі яго, падпольшчыкі паспелі знікнуць. Так гэта было ці не, сказаць не можа ніхто. Невядомае і месца ягонага пахавання. Хадзілі чуткі, нібы ў той момант, калі немцы спынілі генерала, міма праехала брычка. Нейкі чалавек зрабіў з яе некалькі трапных стрэлаў і крыкнуў фурману па-расейску: «Гані!» Гестапаўцы іх спыніць не спяшаліся. Няўжо сапраўды чэкісты нарэшце выканалі загад?